хрысціянства, гэта больш за 2000 гадоў таму нашы продкі, старажытныя славяне, верылі ў шматлікіх багоў. Верылі ў з'явы прыроды, у рэчы, якія былі болей за іх, магутней, ва ўсё то, што яны не маглі сабе растлумачыць і на што не маглі паўплываць. І рэлігія гэта, як вядома, звалася, як яна звалася? Язычніцтва, так, альбо паганства. У стараславянскім пантэёне багоў іх была такая ж колькасць прыкладная, як у старажытна-грэчаскім, старажытна-рымскам на зямлі даў яму жыццё, ён рухаў зоркамі, месяцам. Гэта быў бог, якога звалі Сварог. Іншае яго імя род, ад яго імя пайшлі жытлом багоў і продкаў. І да іх прыходзілі, замаўлялі жаданне. Ну, а каб жаданне каменьчык выканаў, яго трэба было задобрыць. І на яго вылівалі мёд, віно, малако, клалі прысмакі, торбачкі з жытам невялічкі, з іншымі крупамі, дробныя манеткі. Старукі 3 разы абыходзілі вакол каменя, прасілі шчасця на сваё далейшае сямейнае жыццё. Вось чаму так доўга пералічвала, што тут клалі пад яго. Мёд, бралі з сабой малако, турбу з жытам, не? І рушнікоў не бралі. Дзіўныя вы, як вы казалі. Ну нічога, падыходзьце, замаўляйце жаданне. Ну, ў чаргу яно стане. Падыходзьце, не з камянямі. І амаль на ўсе свае святы нашы продкі язычнікі дайшлі некаторыя язычніцкія святы, калі мы зараз палім агонь. Это якія святы? Купальня, так, а яшчэ? Масленіца, так. Вось калі на масленіцу спальвалі пудзілы зімы, лічылася, што іх чакае хуткае вяселле і доўгае шчаслівае сумеснае жыццё. Ну, я вам не прапаную скакаць праз агонь, але абрад ачышчэння агнём, я так адчуваю, трэба зрабіць нам. Так? Так, зробім. Тут... Ну, мы з вами пераліснули да хрысціянскую старонку нашай гісторыі і пераходзім у летапісную Беларусь. І зараз мы з вами на прыстані варагаў у 9 стагоддзі. А 9, 10, нават 11 стагоддзі нашай краіне былі адметныя тым, што праз нашу тэрыторыю прайшоў усім вядомы водны гандлёвы шлях, які як зваўся? І гандляры. Дарэчы, калі дзіцячы гурт у нас школьнікі пытаюцца, што такі варагі, яны кажуць ворагі. Ну, недалёка адышлі, так-то сябрамі яны нам і не былі. Бо калі яны праходзілі, высаджваліся на нашых землях, насельніцтва наша не рабавалі, гвалтавалі, бралі ў палон і вазілі на продаж у Канстантинополь, візантыйскую імперыю. У тыя часы быў вельмі прыбытковы гандаль жывым таварам, гандаль нявольнікамі. Ну, а праходзіў гэты шлях праз нашыя беларускія рэкі. Дарэчы, звучаў ён скандынальна, все добра ведаеце, балты, людзей, паўнаводні і па ёй маглі рухацца варагі на сваіх дракарах. Дарэчы, дракар — гэта варажская ладдзя, карабель з усталёванай насавой часткай галавой дракона. Ну, мы вам таксама прапануем сябе адчуць трошкі варагамі, прайсці наш невялічкі шлях з варагаў з рэкі пасудзем на дракары. Ну, а цяпер... Яшчэ раз дзень добры вам, шаноўныя. Вы апынуліся на супынку вікінгаў на гэтых месцах. І у вас ёсць магчымасць прайсціся на нашы дракары, але перад гэтым давайте пройдзем невялічкае выпрабаванне і досыць цікавае, досыць такое шумнае, можа так я б сказаў. Прапаную вам пазнаёміцца з такой сякеркай. Бачыце, з 4 бакоў яна завострана. Як не прыляціць да мішэні, так яна і сядзе, разумееце? Толькі